Ад прадзедаў спакон вякоў не засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчына. Аб ёй мне баюць казкі сны, пясенні праталіны, і лес у шэлесты расны, і ў полі дуб апалены. Вітаю, сябры! Я Женя. Зараз я вучуся на праграміста, шмат падарожнічаю, была ў розных краінах, але асабліва атрымліваю насолоду менавіта ад падарожжаў па маёй радзіме. У сваіх відэа я хачу паказаць вам усю прыгажосць Беларусі і развеяць міф аб тым, што ў нас няма на што глядзець. Сёння мы з сям'ёй адправімся на поўнач Беларусі ў Віцебскую вобласць і пачынаецца наша падарожжа з вёскі Ідолта, дзе мы снялі сядзібу на 3 дні, у якой будзем жыць. Сядзіба называецца Антонаўка. Нам вельмі яна спадабалася, тэрыторыя вельмі вялікая, цікавая, з уласным пляжам. Магу рэкамендаваць ад усяго сэрца. Між тым, у вёсцы ёсць шмат чаго паглядзець. Напрыклад, адзін з маіх самых любімых касцёлаў Беларусі. Справа ў тым, што гэта копія аднаго з італьянскіх касцёлаў. Як гавораць месцныя жыхары, у Італіі арыгінал, а ў нас непаўторная копія. Цікава, што гэты касцёл заўсёды адкрыты, вельмі прыгожы. Тут часта праводзяць розныя актыўнасці, прыязджаюць маляваць мастакі, можна нават зрабіць вяселле ў італьянскім стылі. Таксама хачу сказаць вялікі дзякуй мясцоваму ксёндзу, які ўсё гэта нам расказаў, вельмі харызматычны мужчына. Потым мы хутка заехалі паглядзець на яшчэ адну сядзібу. Там у нас таксама быў гід, але без яго насамрэч там нічога цікавага. Зараз гэты будынак проста мясцовая бібліятэка. А вось наступнае месца мне вельмі спадабалася. Гэта паўвостраў з невялікай капліцай. Выглядае вельмі эстэтычна, тут атрымаюцца добрыя фотаздымкі, на мой погляд. На другі дзень мы паехалі на другое па велічыні возера ў Беларусі, Асвейскае, каб пакатацца на катары. Ёсць вялікі на 10 чалавек і маленькі на 4. Я пакаталася і на першым, і на другім. Тут у нас таксама быў гід. Я люблю экскурсіі толькі ў музеях і архітэктурных помніках, але іншым вельмі спадабалася. Увогуле было вельмі крута, мы сплавалі на самы вялікі востраў у Беларусі. Ён быў такім узгорыстым, з краявідамі. Самі пабачце. А наступны наш прыпынак – вёска Сар'я. Яе ведаюць нямногія, але ў ёй многа знакамітых і цікавых рэчаў. Калі прайсці праз гэту арку, а потым направа ўніз, то вы знайдзеце святую крыніцу, дзе можна набраць смачнай вады. Калі прайсці далей, то вы пабачыце вельмі прыгожы падвясны мост. А вось, на мой погляд, самая прыгожая царква ў краіне. Абавязкова загляніце сюды. Часцей усяго яна зачынена. У гэты раз мы ўпершыню пабачылі яе ўнутры, але там нічога асаблівага. Зараз мы едзем у вёску Росіца з вельмі трагічнай гісторыяй. У годы Вялікай Айчыннай вайны 16-18 лютага 1943 года падчас нямецкай карнай аперацыі «Зімовае чараўніцтва» вёска была знішчана, а 1528 мірных грамадзян забіты. Жыхароў сілай трымалі ў касцёле без магчымасці выйсці, без вады і ежы, а пасля частку адпраўлялі ў лагеры, а астатніх спальвалі. Ксёндзам Антонію Ляшчэвічу і Юрыю Кашыры немцы далі свабоду, але яны засталіся і памерлі разам з жыхарамі. Это Ян Сыродел. Сейчас мы приехали в фирменный магазин завода, который находится в Верхневинске по производству сыров, масла и всякой молочной продукции. У Верхнядвінску можна схадзіць на набережную, а таксама ў краму з сырамі, як я ўжо і казала. На мой густ, гэта лепшыя сыры ў Беларусі. Вельмі смачныя. Абавязкова пакаштуйце.
Ельня самае вялікае балота ў Беларусі, яму ўжо больш за 9 тысяч гадоў. Восенню на ім можна назіраць за міграцыяй журавлёў і збіраць журавіны, а летам купацца. На гэтым балоце ёсць экатрапа для турыстаў, на якой можна падняцца на назіральную вышку, пагуляць, пачытаць стэнды пра птушак і жывёл, а калі пашанцуе, то нават пабачыць. У любую пару году там ёсць на што паглядзець, але лепш за ўсё ехаць восенню. Астатняе месца гэта касцёл у Міорах, вельмі прыгожы. Вось тут для вас гадзіны працы, таму што калі мы прыйшлі, ён быў зачынены, а я паглядзела ў інтэрнэце, што ўнутры ён таксама вельмі прыгожы, таму прыязджайце тады, калі ён будзе адкрыты. Па абратнай дарозе купілі яблыкаў у нейкіх бабулей, і вось такая я задаволеная еду дадому. Дзякуй усім за прагляд!